На беразе Нёмана, недалёка ад Навагрудка і побач з Налібоцкай пушчай, знаходзіцца гістарычнае мястэчка Шчорсы. Вядомасць яму надалі былыя ўладальнікі, храптовічы. Калісьці гэта быў адзін з культурна-адукацыйных цэнтраў Вялікага княства Літоўскага. Тут бывалі і гасцявалі вядомыя людзі свайго часу. Приехал Михаил и Трубецкой князь Андрей сюда, в Шчорсы. Михаил и Андрей в 41 году на свадьбе были моего старшего брата 14 года. В церкви здесь свадьба была. Они были вдвоем на свадьбе. А потом Михаил уехал, а Андрей, князь Трубецкой, остался и работал кладовщиком, вот где были амбары. И моего племянника хрестил. И вот приезжал. А потом он уехал в Москву. Там женился на Елене. А Елена – дочь Шереметьевой, а Шереметьева – дочь, жена Голицына. Я там у них была. Сёння гэта аграгарадок з колькасцю насельніцтва крыху больш за 600 чалавек. Адзін з нямногіх населеных пунктаў, які ўключаны ў дзесяткі турыстычных маршрутаў. Сам поселок Шчорсы основан в 1265 году, а уже в 1386 здесь уже находился православный деревянный храм, освященный в честь великомученика Дмитрия Солунского. Гэта адзіная ў Беларусі царква, асвячоная ў гонар Дмітрыя Салунскага, святога, якога найбольш шануюць ваенныя. Бо сам Дмітрый меў воінскі чын. Великамученіка звязвалі з воінскім подзвігам, патрыятызмам і абаронай айчынны. Храмы ў гонар гэтага святога ёсць у кожнай краіне. Царква ў Шчорсах стаіць на намоленым духоўным месцы. Сакральны будынак тут узвялі яшчэ ў 14 стагоддзі, асвяцілі царкву ў гонар святога Дмітрыя Салунскага. Пасля прыняцця Брэсцкай уніі прыход стаў уніяцкім, а затым каталіцкім. У 18 стагоддзі святыня згарэла. Уладальнікі мясцовасці храптовічы аднаўлялі храм ужо мураваным, узводзілі на вякі. Царкву ў гонар Салунскага ў Шчорсах будавалі па абавязацельстве аднаго з пачынальнікаў магнацкага роду. Ён лічыў, што менавіта гэты святы збярог яго ў бітве з татарамі, таму пытанне, у гонар каго асвячаць храм, не стаяла. За ўвесь час існавання духоўнай святыні і драўлянай, і мураванай ніколі не мянялі назву. Ехім Літавор Храптовіч запрасіў італьянскіх дойлідаў, Сака і Спампані, і яны стварылі праекты пабудовы цагляных і як палацавых будынкаў, так і нашай царквы. У час, калі тут узводзілі драўляны храм, Шчорсы не былі радавым маёнткам храптовічаў. Такім яны сталі толькі ў 18 стагоддзі. Дарэчы, свае зямельныя ўладанні гэты магнацкі род меў ва ўсіх губернях Беларусі апроч Магілёўскай. Гэта быў вельмі заможны і знакаміты род. Тогда была такая чистота, такой порядок, сады, деревья. А деревья были заграничные привезенные, елочки, а потом такие дорожки, высаженные цветами, птицы, фазаны, озера. Такая чистота, такая порядок был. Многих туристов сегодня вводят в заблуждение крепость Мураванка, как будто бы это крепость, да, то есть приезжают туристы, видят вот эти руины из красного кирпича, и почему-то у всех первая ассоциация, что это какая-то крепость. На самом деле у Хребтовичей было чувство юмора, они в таком стиле выстроили свою хозяйственную часть. А гэта якраз гаспадарчы комплекс храптовічаў. У гэтых карпусах калісьці была наладжана вытворчасць. Яны бадай першымі запусцілі так званы поўны цыкл ад выпуску прадукцыі да яе продажу. Добра была арганізавана сетка збыту. Таварамі, вырабленымі ў Шчорсах, карысталіся як беларусы, так і іншаземцы. Это был человек очень интересующийся хозяйственной частью, то есть такого величия, наверное, трудно сегодня достигнуть. Это было действительно хозяйство образцового порядка. И винокуренный завод там был, и маслодельня, и, швейцарский сыр даже делали. Он приглашал швейцарских мастеров, которые потом, отправляли на Петербург.
Такое старажытнае імпартазамяшчэнне і рацыянальнае выкарыстанне капіталу. Тут жа у Мураванцы, як называюць раён мясцовыя людзі, храптовічы вырашылі і жыллёвае пытанне для сваіх работнікаў. Дарэчы, яшчэ доўга пасля вайны ў карпусах з чырвонай цэглы жылі людзі. Баня была для нас. И нам хозяйство только разрешали свинки держать и птицу. А это было около парка, здесь далеко. А коровки мы не держали. А нам привозили готовое молочко из Мураванки. Иохим Хриптович, он был очень прогрессивным для своего времени человеком. Вот. Он действительно официальная отмена крепостного права 1861 год, то есть почти за 100 лет до официальной отмены он отменил панщину у своих крестьян. Апрача ўсяго, Іахім Храптовіч вельмі цікавіўся пытаннямі асветы, імкнуўся даць хаця б базавыя веды сялянскім дзецям, стварыў сваю школу, у якой практыкаваў ланкастарскую сістэму адукацыі, калі старэйшыя дзеці выкладаюць малодшым. Тут у Шчорсах Храптовічам былі адкрытыя і школы для сялянскіх дзяцей. Тут вельмі, ён упершыню прымяніў тут щевазварот на Добрачы за Нёманом. Земли тут вельмі добрые, шчарсоўскія, прынёманскія, богатые. Это был человек очень эрудированный, очень начитанный. Он получил образование в Виленской академии, затем даже и в Германии учился. Вот. Но его привлекала вот именно вот эта вот хозяйственная часть. То есть он был таким правильным хозяйственником. И если на сегодняшний день можно сравнить, вот, наверное, позавидовал бы любой агропромышленный комплекс, любой, ну вот СПК, как сегодня есть, или колхоз, да, вот тому порядку, который был в імені Іахіма Хриптовича. Род Храптовічаў свой герб атрымаў яшчэ ў 1413 годзе, і толькі праз 2 стагоддзі ў 1641 яны афіцыйна сталі шляхтай. Магнацкі тытул ім прысвоіў Сейм Рэчы Паспалітай. Найбольшага росквіту ў Шчорсе дасягнулі пры Іахіме Храптовічы. Апошні канцлер Вялікага княства літоўскага ў радавым маёнтку ўзвёў мураваныя, сядзібу і гаспадарчыя пабудовы. Ён жа лічыцца заснавальнікам найбуйнейшай на тэрыторыі нашых зямель прыватнай бібліятэкі. У Шчорсах працавалі Ян Чачот, Уладзіслаў Сыракомля і Адам Міцкевіч. Апошні менавіта тут напісаў знакамітую гражыну. Он был библиофилом, он создал библиотеку. По некоторым данным, около 20 тысяч книг. Там в фондах библиотеки было на иностранном языке. Вот. И эта библиотека, она была настолько значительной, что вот практически самой ценной была на свое время, на конец XVIII века во всей Восточной Европе. Храптович, збіраючы свой кніжны фонд, у той жа час і ратаваў выданне ад знішчэння. Расійская імперія закрывала каталіцкія храмы, знішчала ці вывозіла ўсё начынне. Вось у такіх закрытых касцёлах і манастырах адукаваны шляхціц і скупліваў кніжную сакральную спадчыну. Храптович набыў участку Варшаўскай публічнай бібліятэкі епіскапа Залузскага і частку знакамітага збору Іосіфа і Мірыялі ў Рыме. Скупліваў кнігі з розных бібліятэк, ездзіў у розныя краіны Европы і там скупліваў кнігі з розных бібліятэк, сабіраў рукапісы, сабіраў розныя даведкі, перапіску. Усё гэта як бы архіўныя даныя, ну, у розныя перыяды па-рознаму лічылася, у асноўным 20 тысяч кніг налічвалася, якія былі вельмі каштоўны па сваёй культурнай ценнасці. Збіраў арыгіналы і копіі старажытных дакументаў. Так, архіў Храптовіча ў Шчорсах налічваў больш чым 150 тамоў па гісторыі Рэчы Паспалітай. Да таго ж у Храптовіча захоўвалася перапіска Богдана Хмяльніцкага з польскімі гетманамі, арыгінал маніфеста Хмяльніцкага да казакоў, дзённік Марыі Мнішак. Падчас Першай сусветнай, выратоўваючы сваю бібліятэку, Храптовіч большую яе частку вывез далей ад ваенных падзей. У 1913 годзе асноўную частку сваёй бібліятэкі ён перадаў у Кіеў, і на 1939 год тут было толькі 3000 экземпляраў. Канешне, асноўным яны загінулі. Загінулі і спалілі недалёку ад Любчы. В 30-х годах храм обратно терпит разрушение также от пожара, но в скором времени восстанавливается и богослужения продолжаются в храме. И уже только в 60-х годах 20 века во время хрущевских гонений храм был разрушен. Падчас ганенняў мясцовыя жыхары цудам выратавалі некаторыя абразы. Потым, калі пачалося адраджэнне духоўнага жыцця, прыносілі іх у храм. Аднак гэта адзінкі, амаль усё сакральнае начынне, вырабы сучасных іканапісцаў. У 1960 годзе царкву закрылі.
купол зрезали, крыш зрезали, все, і церква стала, передали її в школі спортивним залом. Після, як школу новую побудували, спортивна зала з'явилася, значить, тут зернесховище було. А потім, уже, коли ми приїхали у цей період, тут нічого не було, просто стояв заросший храм, будинок храма і все, більше нічого. Иконы все, по свидетельству местных жителей, были вывезены что в реку Неман, брошены, некоторые были брошены в торфяные ямы, где люди добывали и копали торф. І сёння на сценах храма можна заважыць вялікія крукі. Гэта месца, дзе раней віселі каштоўныя, старажытныя намоленыя абразы. Яны зніклі бясследна. Некаторыя падчас войнаў, некаторыя падчас багаборніцтва. Здесь имелись 10 икон даже в золоченных окладах. С 1386 года имелась икона, чудотворная икона святого великомученика Дмитрия Солунского. А с 1812 года здесь имелась икона Тихвинской Божьей Матери, также чудотворная. Но это все бесследно исчезло. Аднак тут старажытная і намоленая царская брама, неродная, з іншага храма, адкуль, сёння сказаць цяжка. Калі аднаўлялі храм у Шчорсах, на пачатку 90-х яе прывезлі з іншай царквы. Дзякуючы таму, што будынак у савецкі час не перабудоўвалі і не займаліся яго рэканструкцыяй, тут захаваліся аўтэнтычныя архітэктурныя элементы. Сохранился непосредственно внутренний вид храма. Также следует сказать о том, что над храмом еще, где мы сейчас видим купол, если вот нам пройти на погост храма, да, там стояла величественная колокольня, высота которой достигала еще около 10 метров. Сам примерно храм под своды, внутренние своды, имеет высоту 15 метров. Вот представьте, 25 метров была высота всего храма. У 89-м храм зноў асвяцілі. Традыцыі не здрадзілі, захавалі вернасць былым уладальнікам і асвяцілі прастол у гонар Дмітрыя Салунскага. Сёння ў прыход уваходзяць некалькі вёсак. Летам царкву наведваюць больш людзей, шмат дачнікаў. Службы пачынаюць о 10 раніцы. Сельская мясцовасць дыктуе свае ўмовы. Каб людзі раніцай змаглі зрабіць свае гаспадарчыя справы, не клапаціцца пра жыўнасць і агарод, а спакойна наведаць храм і ўсе думкі накіраваць Богу.